я скажу так, аднойчы вечарам, адклаўшы ў бок усе справы, я атрымаў сапраўднае задавальненне, калі вырашыў, што вось прыйшоў час все гэтыя эсэ перачытаць, ацаніць іх, і сапраўды быў вельмі прыемны вечар. Прыемна было назіраць, вось я па адукацыі гісторыі, і гэта вось вялікая гісторыя, здаецца, яна робіцца нейкімі вялікімі асобамі, але што б тыя вялікія маглі без нас звычайна, скажам. І вось тут бачыш, як вось гэтыя апавяданні, кожнае паасобку, яно уплятаецца гэтую вялікую гісторыю, пераплятаюцца паміж сабой, і рэшце-рэшт мы бачым поўную картину всего жыцця, якое ёсць яно, прынамсі на гэтым кавалачку зямлі, якое назовём сваю радзіму. Вось такія у мяне прыгоды з гэтымі эсэ.